Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печанькова. Яшчэ 23 палітвязня выйшлі на волю, сярод іх людзі з хранічнымі захворваннямі. Вызваленыя 20 мужчын і 3 жанчыны, 13 з іх старэйшыя за 50 гадоў. Паводле прэс-службы Лукашэнкі ўсе яны падпісалі прашэнне аб памілаванні і, цытата, прызналі сваю віну ды раскаяліся. Пры гэтым, як адзначаюць прапагандысты, пасля вызвалення за былымі палітвязнямі будуць весці нагляд. Сённяшняе памілаванне стала 9-м ад леташняга ліпеня. За гэты час за кратаў выйшлі 247 асобаў. Разам з тым рэжым не спыняе рэпрэсію дачыненні да іншых грамадзян, якіх штодня арыштоўваюць, а пазней судзяць паводле палітычных матываў. Гэтак званыя выбары ў Беларусі не могуць быць свабоднымі і справядлівымі ва ўмовах рэпрэсій. З такой заявай выступіў дзяржсакратар ЗША Энтоні Блінкен. Паводле амерыканскага чыноўніка, рэжым Лукашэнкі сістэматычна падаўляе любую праяву іншадумства, што прадвызначае вынікі гэтак званай прэзідэнцкай кампаніі. Выборы не могуць быць верагодныя ва ўмовах, калі цэнзура ўсюды існая, незалежныя медыі больш не існуюць, дзе ў бюлетэнях могуць з'яўляцца толькі кандыдаты, зацверджаныя рэжымам, а чальцы апазіцыі альбо ў турмах, альбо ў выгнанні. Дзяржсакратар ЗША выказаў салідарнасць з беларускім народам і нагадаў, што нягледзячы на шэраг памілаванняў з боку рэжыму, у краіне надаль працягваюцца затрыманні, а ў зняволенні застаюцца амаль 1300 палітычных вязняў. Расія атакавала Кіеў балістычнымі ракетамі і дронамі. У выніку удару мінімум 3 асобы загінула і 3 пацярпела. Паводле украінскай службы па надзвычайных сітуацыях у Шаўчэнкаўскім раёне часткова разбураныя адміністрацыйныя будынкі, бізнес-цэнтр і крамы, пашкоджаныя жылыя дамы, магістральны вадаправод і 10 аўтаў. Як паведамляе украінскае радыё «Свабода», адна з ахвяраў згарэла жыўцом у сваёй машыне. Таксама расійскія беспілотнікі атакавалі Запарожжа. Там пацярпела не менш за 10 асобаў. Заўтра ў ЗША могуць заблакаваць TikTok. Вярхоўны суд Амерыкі падтрымаў закон аб забароне гэтай сацыяльнай сеткі. Адзначаецца, што пасля ўступлення закону ў моц 170 мільёнаў карыстальнікаў TikTok больш не здолець спампаваць праграмы. Кангрэс ЗША пастанавіў забараніць сацыяльную сетку летась увесну. Тады ж закон падпісаў пакуль яшчэ дзейны прэзідэнт Джо Байден. Амерыканскія чыноўнікі палічылі TikTok пагрозу нацыянальнай бяспекі. Маўляў, дадатак перадае звесткі амерыканскіх карыстальнікаў кітайскаму ўраду. Раней Дональд Трамп абяцаў уратаваць сацыяльную сетку пасля сваёй інаўгурацыі. Рашэнне Вярхоўнага суда было чаканае, і ўсе мусяць яго паважаць. Маё рашэнне наконт TikTok будзе прынятае ў недалёкай будучыні, але мне трэба час, каб вывучыць сітуацыю. Сачыце за абнаўленнямі. Ва ўкраіне загінула 24-гадовая беларуска Марыя Зайцева. Пасля пачатку поўнамаштабнага ўварвання яна пайшла на фронт як добраахвотніца. Дзяўчына служыла медыкам у другім інтэрнацыянальным легіёне на баку Украіны. Паводле рэсурсу «Штодзень» цяпер цела памерлай у зоне баявых дзеянняў. Марыя родам з Гомля. У 2020-м брала ўдзел у паслявыбарчых пратэстах і была раненая скепкам святлошумавой гранаты. Пасля некалькіх аперацый дзяўчына эмігравала ў Чэхію, дзе працягнула рэабілітацыю. На Гарадзеншчыне затрымалі беларуса, які заарганізаваў на сваім лецішчы наркалабараторыю. Ён вырошчваў каноплі і вырабляў з іх марыхуану. Семена растительного происхождения, 26 стеклянных емкостей с веществом растительного происхождения. Правоохранителям мужчина пояснил, что собирался использовать наркотик в личных целях. У выніку на жыхара Гарадзеншчыны завялі крымінальную справу за незаконны абарот наркотыкаў. Цяпер сілавікі правяраюць датычнасць затрыманага да збыту наркатычных сродкаў. Беларускія цукеркі і іншыя салодкія прысмакі могуць стаць даражэй. Пра гэта паведамляе праўладнае агенцтва Белта. Магчымы рост кошту звязаны з заявай кіраўніка канцэрту Белдзяржхарчпрам Олега Жыткова. Ён прапанаваў вывесці кандытарскія вырабы беларускай вытворчасці з-пад дзеяння пастановы Саўміна, якая рэгулюе цэнаўтварэнне. Калі гэтую ідэю зацвердзіць, пастаўшчыкам дазволіць штомесяц павышаць кошты на салодкае больш чым на 0,3%. Такім чынам захады распаўсюдзяцца на розныя віды цукерак, мармелад, пасцілу, шакалад ды іншае. Праваслаўныя вернікі рыхтуюцца да вадоўхрышча, дзе можна будзе акунуцца ў палонку, апавяла служба МНС. Паводле ведомства сёлета ў сталіцы абсталявалі 5 месцаў для купання. Гэта купілі ёсць на Цнянскім вадасховішчы, на ратаўнічых станцыях Камсамольскае возера і Дразды. Таксама палонкі падрыхтаваныя на стадыёне «Дынама» на вуліцы Кірава 8 і каля царквы ўсіх святых. Ведомства нагадала правіла бяспекі пры купанні. Гэтак перад пагружэннем у ваду неабходна размяцца ці прабегчыся, каб разагрэць цела. Катэгарычна забараняецца акунацца ў стане алкагольнага ап'янення і ныраць у палонку з галавою. Пасля выхаду з вады трэба расцерці цела ручніком і апрануцца ў сухое.
На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. А таксама чытаць Белсат у Тэлеграм. QR-код на вашых экранах. Усяго вам добрага і да сустрэчы.